хай прийде й п'є води життя, хай дарма зачерпне. Аллилуйя, прославлен будь, Аллилуйя, прославлен будь, Аллилуйя, прославлен будь, Аллилуйя, прославлен будь. Костел и дух зовуть, прийди, той, хто почує, откаже прийду, а той, хто прагне, хай прийде й п'є води життя, хай дарма зачерпне. Аллилуйя, прославлен будь, Аллилуйя, прославлен будь, Аллилуйя, прославлен будь, Аллилуйя. Вігілію небаўзяцця найсвяцейшай Панны Марыі. Прагнем праз яе заступніцтва ўзносіць недасканаласці нашага жыцця, каб мы маглі годна ўдзельнічаць у гэтай найсвяцейшай ахвяры. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амен. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на земле супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Ойче всемогутный, Пане Сыне единородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Ойца, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, який береш на себе грехи свету, прими моление наше, який сидишь праворуч Отца, змилуйся над нами, бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты найвышейший, Иисус Христе, с Духом Святым у хвале Бога Отца. Амен. Молимся. Усемогутный вечный Боже, Ты глянуў на покору Твоей слуги Панны Марыі і узвысіў яе да годнасці маці Твайго спрадвечнага Сына, а ў гэты дзень укаранаваў яе найвышэйшай славай.
Праз яе заступніцтва прымі і нас у нябеснае валадарства, бо ты адкупіў нас праз смерць з мёртвых паўстання твайго Сына, які з табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амен. Чытанне першай кнігі Кронікаў. У тыя дні Давід сабраў увесь Ізраіль у Іерусаліме, каб прынесці каўчэг пана на яго месца, якое падрыхтаваў для яго, і сабраў разам сыноў Аарона і левітаў. І сыны Левія прынеслі на сваіх плячах на шастах каўчэг Божы. Ён наказаў, як наказаў Майсей паводле слова пана. Тады Давід сказаў кіраўнікам левітаў паставіць братоў іхніх спевакоў з музычнымі інструментамі, псалтырамі, гуслямі і цымбаламі, каб гралі, узносячы вокліч радасці, і прынеслі каўчэг Божы і паставілі яго пасярод шатра, які разбіў для яго Давід. І прынеслі ўсе спаленні і ахвяры спакою перад панам. А калі Давід закончыў усе спаленне і прынясенне ахвяраў спакою, благаславіў народ у імя пана. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Падыміся, Пане, да месца адпачынку. Падыміся, Пане, да месца адпачынку. Мы чулі пра яго ў Ефраце, знайшлі яго на палях яру. Узойдзем у яго жыццё, паклонімся перад падножкам ног ягоных. Падыміся, Пане, да месца адпачынку. Няхай святары твае апрануцца ў справядлівасць, а верныя твае няхай узрадуюцца. Дзеля Давіда слугі твайго, не адвярні аблічча ад памазаніка твайго. Падыміся, Пане, да месца адпачынку. Таму, што пан выбраў Сіён, упадабаў яго сабе для жылля. Гэта месца майго адпачынку навекі. Тут пасялюся, бо яго упадабаў я. Падыміся, Пане, да месца адпачынку. Чытанне першага паслання святога апостола Паўла да карынцянаў. Браты, калі тое, што смяротнае, апранецца ў бессмяротнасць, тады споўніцца напісанае слова: перамога паглынула смерць. Смерць, дзе твая перамога? Смерць, дзе тваё джала? Джала смерці – гэта грэх, а сіла граху – гэта закон. Богу ж падзяка, бо Ён даў нам перамогу праз нашага Пана Езуса Хрыста. Гэта Слова Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
Щасливые, хто слухає Слово Божие і заховує його. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. І з Духом Твоїм. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Luki. Хвала Тобі, Пані. Калі Jesús прамаўляў да народа, адна жанчына з натоўпу ўзняла голас і сказала яму: «Шчаслівае ўлонне, якое насіла цябе, і грудзі, якія кармілі цябе». А ён сказаў: «Больш за тое, шчаслівыя, хто слухае Слова Божае і захоўвае яго». Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Сядзем на хвілінку. Дарагія браты і сёстры, сённяшняй святой імшой вігілійнай распачынаем святкаванне вялікай урачыстасці ў небаўзяцці Найсвяцейшай Панны Марыі. Бог з душой і целам бярэ Найсвяцейшую Багародзіцу Панну Марыю ў неба. Сённяшняе першае чытанне гаворыць нам пра вялікую радасць. І насамрэч сённяшняя урачыстасць запавядае нам вялікую радасць, таму што менавіта вось гэты знак у небаўзяцця Найсвяцейшай Багародзіцы, гэта таксама заповедь збаўлення кожнага чалавека. У жыцці Найсвяцейшай Багародзіцы Бог рэалізуе свой план збаўлення ў найдасканалейшы спосаб. Як ведаем, Найсвяцейшая Панна Марыя была захаваная ад граху, яна была беззаганна зачатая. Таксама Святое Пісанне гаворыць, што яна менавіта пражыла гэтае дасканалае жыццё, прысвечанае і адданае Богу. Бог узнагародзіў яе ўжо тут, на зямлі, калі дазволіў ёй стаць маці Хрыста. І напрыканцы гэтага жыцця Бог дае канчатковую ўзнагароду, бяры яе з душой і целам у неба. І менавіта гэта тая найбольшая ўзнагарода, якой чакае кожны чалавек і якой прагне кожнае жыццё. І менавіта гэта ўзнагарода несмяротнасці, гэта ўзнагарода вечнага жыцця, пра якую гаворыць другое сённяшняе чытанне. Калі тое, што смяротнае, пранецца у бессмяротнасць, тады споўніцца напісанае слова: «Перамога паглынула смерць, смерць, дзе твая перамога, смерць, дзе тваё джала». І Найсвяцейшая Панна Марыя з'яўляецца той першай, хто перамог смерць, перамог у якісьці відавочны спосаб. Што гэта было? Цяжка сказаць, напэўна, але традыцыя касцёла, як заходняга, так і ўсходняга, сходзяцца у тым, што Марыя не зазнала гэтай смерці, не зазнала смерці менавіта ў разуменні нашым людскім, менавіта памірання цела. Мы гаворым пра небаўзяцце. Усходняя традыцыя праваслаўнага касцёла кажа пра успенне Святой Багародзіцы. Так ці іначай, абодве гэтыя традыцыі згодныя, што Марыя не зазнала смерць. У яе жыцці была дакананая перамога над смерцю. Заповедь несмяротнасці, якую Бог дае кожнаму чалавеку. І менавіта гэтая заповедь вельмі выразна гучыць у сённяшнім Евангелі. Калі Езус прамаўляў да народа, жанчына адна сказала: «Благаслаўлёнае ўлонне, якое цябе насіла». Але Езус вельмі хутка кажа: «Так, але больш за тое, благаслаўлёныя, шчаслівыя тыя, хто слухаюць Слова Божае і захоўваюць яго». Езус Христус вельмі выразна сёння хоча сказаць, што урачыстасць у неба ўзяцця Найсвяцейшай Панны Марыі – гэта не толькі повод да радасці за Найсвяцейшую Багародзіцу, за тое, што яна пражыла такое дасканалае жыццё і Бог так узвялічыў яе. Не, менавіта ў яе асобе Бог дае заповедь збаўлення кожнага чалавека.
І таксама вельмі выразна гаворыць, што умоваю гэтага збаўлення з'яўляецца слуханне Слова Божага. Менавіта тое, што Найсвяцейшая Панна Марыя ў сваім жыцці рэалізавала вельмі дасканала. У многіх месцах Святога Пісання яно падкрэслівае, што Марыя слухала Слова Божае і разважала яго ў сваім сэрцы. Мае дарагія, таму сённяшняя ўрачыстасць гэта як нагода да радасці і суцяшэння кожнага чалавека. Гэта нагода да усведамлення нашага паклікання да жыцця вечнага, жыцця з Богам, бо Бог хоча падзяліцца менавіта такім жыццём з чалавекам, якім ён сам жыве, жыццём, якое не заканчваецца смерцю. І таксама сённяшняя ўрачыстасць гаворыць нам, паказвае гэты кірунак Слова Божага, у якім мы знаходзім той шлях, які дазволіць нам менавіта апынуцца там, дзе сёння ёсць Найсвяцейшая Панна Марыя. Праз Слова Божае чалавек знаходзіць дарогу да неба. Праз Слова Божае чалавек адкрывае той сапраўдны дар Божай любові, якім Бог прагне падзяліцца кожным з нас. Амен. Вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, дзеля нашага збаўлення, зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны. І на трэці дзень уваскрос паводле Пісання. І ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў, веру ў адзіны святы каталіцкі апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост дзеля адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амен. Пра заступніцтва Маці Божай в небаўзятаю знясём да Айца Нябеснага нашыя пакорныя просьбы. Молімся за святы касцёл, каб усім сваім вернікам ён паказаў дарогу да неба. Цябе просім. Молімся за папу Льва XIV, каб яго заўсёды атуляла сваёй апекай Найсвяцейшая Панна Марыя. Цябе просім. Молімся за земляробаў, каб Маці Божая выпрошвала ім ласкі, патрэбныя ў іх цяжкай працы. Цябе просім. Молімся за тых, хто знаходзіцца ў адпачынку, каб яны не забывалі пра свае хрысціянскія абавязкі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за памерлых. У гэтай святой імшу асаблівы спосаб за памерлую Рэгіну Вішнеўскую 30-й дзень пасля яе смерці, каб у доме Нябеснага Айца спаткалі Найсвяцейшую Панну Марыю. Цябе просім. Слухай нас, Пане. Молімся за нас саміх, каб Марыя ў небаўзятая заступалася за нас і выпрасіла нам збаўлення. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, выслухай пакорныя просьбы, якія мы да Цябе ўзносім разам з нашай небаўзятай маці Найсвяцейшай Паннай Марыяй, праз Хрыста Пана нашага. Амен.
грешным Тебе честь дати. Прими Ты наши просьбы низкие, за нас молися, витай, Мария. О, Пани наша, між херубимов, почуй моленье неба княгиня, что иде предстопы Твои святые, за нас молися, витай, Мария. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу імя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу святому. Милосердный Боже, прими ахвяру, примирения и хвалы, якую мы Тебе складаем во урочистость небовзяття Панны Марии. Нехай гэтая ахвяра очистить наше сердце и пераменить все наше жыццё, каб мы нястомна складали Тебе подяку праз Христа Пана нашага. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим Угору серце. узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збаўленна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, всемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. У гэты дзень Ты ўзяў на неба маці Твайго Сына. Яна стала пачаткам і вобразам Касцёла ў хвале, а для Божага люду крыніцаю суцяшэння і надзеі на зямным шляху. Бо па Тваёй волі была захаваная нятленнай Панна, ад якой цудоўным чынам прыняў цела і нарадзіўся Твой Сын, даўца ўсялякага жыцця. Таму разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем Цябе з радасцю усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры.
Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай пра слугу Тваю Рэгіну, якую Ты паклікаў да сябе з гэтага свету. Дазволь ёй, якая стала праз хрост падобнаю ў смерці да Твайго Сына, таксама удзельнічаць у яго ўваскрашэнні. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету. Дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Христом і ў Христе, Табе, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Молімся да Айца Небеснага, як нас навучыў Езус Христус. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас у спокусу, але збав нас от злога. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злога, дай ласкава супокою дні нашыя, дапамажы нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваны ад усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христа, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодна з Твоей волі дарыць яго спокоем и едностью, які живеш и владарыш на веки вечные. Амен. Супокой Пана няхай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Перадайте ближнему знак спокою. Спокой нам всем. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленные, покликанные на вечеру Яго. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажи толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Будь прославлена Иисусова тело, муки на крыже,
Отцы святого, зносил ты терпением. Богу святому низко бью поклоны, в хлебе небесным Иисусу тайоны, литости просим и щиро молим, каб на вертанье наш добрый Пане дал ты нам ласкаво. Над грешным людом змилуйся, о Пане, выслухай наших щирих сердц визнання, стіж зло і войни моцей своєю, збав нас от здрадов, кепських парадов, огорни нас лаской, як прийде наша світом розвітання, смерті хвилину побач будь, о Пане, збавчає тіла у гости білой, нас уратує, віни дарує, щастя дасть у небі. Мой Господ пастир добрий, мне усього доволі, на нивах зеленых пасвить он, до водов свежих мяне водить. Мой Господ пастир добрий, мне усього доволі, на нивах зеленых пасвить он, до водов свежих мяне водить. Молимся. Пане наш Боже, Ты умацаваў нас пры сваім стале ва ўрачыстасць небаўзяцця Панны Марыі. Покорно Тебе просим, праз заступніцтва Святой Богородицы вызвали нас ад усялякай небяспекі, якая нам пагражае, праз Христа Пана нашага. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Няхай благословить вас Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Свято Марія, хай же хосанна заучить, усемогутному хвала. Ты за собою нас ведешь, где клича Бог, о Мария, и мы с тобою Ему честь тут отдаем, о Мария. Ангел Панський звестовал Панне Марии, и зачала от Духа Святого. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами,
и благословленный плод у лоня Твоего, Иисус. Святая Мария,